падарожжа удвая прыемней адпраўляцца, калі побач з табою надзейны сябра аўтапартал abv.by. І ў падарожжа мы адпраўляемся разам з маёнтка Падароск. Маёнтак Падароск месціцца ў аднайменным мястэчку непадалёк ад Ваўкавыска на старажытным шляху на Бярэсце. Першая згадка пра гэты маёнтак знаходзіцца ў метрыцы Вялікага княства Літоўска за 1507 годам. Доўгі час сядзіба была ў занядбанні, але зараз тут вядзецца будаўніцтва музея беларускай шляхты і неабходнай для прыняцця турыстаў інфраструктуры. Ну што, паехалі, а па дарозе слухаем сваё. Шановному панству, дзень добры! Знаёмцеся, вёска Збірагі. А знаходзіцца яна ў Брэсцкім раёне, Брэсцкай вобласці, былое Вялікае княства Літоўскае, а сёння Рэспубліка Беларусь. Калісьці, шановнае панства, даўным-даўно, конечно, не было на свеце ніякіх ні гаджетаў, ні вайбераў, ішлі неяк варагі да грэкаў. Ну і збіліся са шляху і выйшлі сюды, на сяло гэтае. Ну, а якраз зіма вось была. Ну і снегу было шмат, і дзеткі малыя, значит, за сялом бабу снежную ляпілі. Лепяць яны бабу снежную, глядяць, ідуць нейкія людзі з рагамі такія. Тыя хутенька ў сяло і расказалі мужикам, што ідуць нейкія рагатыя сюды. Ну і мужики подумалі і кажуць: о, хлопцы, гэта не нашага сяла прыхажання, трэба сустрэць іх. Пабралі мячы свае, выходзяць на шлях, як сустрэлі гэтых варагаў, як пачалі збіваць ім рогі, значыцца, дык тыя пабачылі, што тут моц да сіла такая, паскідалі свае гэтыя шапкі рагатыя і ўцякаць хто куды. Ну і пасля гэтай бойкі, што мужыкі вось варагам гэтым рогі пазбівалі, і які пачалі тут называць Збірагі, Збірагі. Толькі сонейком сышло, галаве трышыцца дно, ой, куда жусь, сёння танчыць я пайду. Кавалер мой залаты, недзе блытае заўжды, ой, куда жу, мусіць танчыць я пайду. Хаця гісторыкі вось бывае кажуць, што ўсё было не так. Быццам яны знаюць, як яно было на самай справе, ды бачылі. А мне здаецца, што ўсё яно вось так і было, бо калісьці тут жа жыло ваяўнічае племя яцвягаў, продкі вось сённяшніх беларусаў, балты яцвягі. Ну і ў яцвягаў, дарэчы, былі імёны вось такія: Жвірог, Ратрог, Сварог, Збірог. Дарэчы, вось у Чэхіі ёсць горад такі невялічкі, які завецца Збіраг. І вось гэты горад Збіраг, ён славіцца сваім замкам старажытным. А вось наша беларуская гэтая вёсачка Збірагі славіцца сваёю старажытнаю збіражскаю царквою. І вось на Белпошце нават выйшла марка вось з выявай збіражскай царквы. Доўгі час, шановнае панства, лічылася, што збіражскай царкве мясцовай 400 гадоў. Але дзякуючы мясцовым гісторыкам і краязнаўцам ўжо даказана, што збіражскай царкве на сённяшні дзень не 400 гадоў, а ўжо больш за 500. Сама гэтая вёска Збірагі, яна паўстала вельмі даўно тут на гэтым месцы, шановнае панства. Але вось у пісьмовых крыніцах Збірагі з'явіліся толькі на самым пачатку 16 стагоддзя. І гэта была казённая ўласнасць берасцейскага староства Трокскага ваяводства Вялікага княства Літоўскага. І вось у 1502 годзе, шановнае панства, Іван Гайка
дае фундуш на пабудову тут у гэтай вёсцы праваслаўнай царквы. Ну, вы ж ведаеце, што на тыя часы у нас было сваё праваслаўе. У нас была свая літоўска-беларуская мітраполія. І праваслаўныя Вялікае княства Літоўскае мелі сваіх мітрапалітаў, якія напрамую падпарадкоўваліся менавіта Канстантынополю. А ў 1512 годзе, шаноўнае панства, з Бірагі набываюць сабе князі-сапегі. І пры іх у 1566 годзе, значыцца, з Бірагі становяцца цэнтрам збіражскага войтаўства, берасцейскага ваяводства, Вялікае княства Літоўскага. Ну, я вам скажу, што князі-сапегі прыязджалі сюды і даволі часта прыязджалі памаліцца вось у мясцовую царкву, праваслаўную Параскевы Пятніцы. Вось асаблівай любоўю да гэтай царквы мясцовай вызначалася Агата Сапега. Дык вось Агата Сапега, шаноўнае панства, яна пабралася шлюбам з берасцейскім падкамор'ем Мікалаем Дамінікавічам Пацам. І вось яны сюды, у гэтую вёску, любілі прыязджаць на набажэнствы, вось у гэтую царкоўку Параскевы Пятніцы. І ў некаторых даведніках сказана, што гэта менавіта Агата Сапега у 1610 годзе збудавала гэтую царкву. Але Агата Сапега толькі крышку павялічыла вось галоўны зруб, дабудаваўшы трошачкі літургічную залу. Вось. Ну, а пазней тут уже і дах перабудавалі, на дах цыбуліну сцягнулі. Але вось гэта царква Параскевы Пятніцы, яна вось захавала рысы старажытнага драўлянага беларускага дойлідства. І царкве гэтай ужо больш за 500 гадоў. Агата Сапега была вельмі набажнай хрысціянкай і шмат клапацілася вось пра гэтую царкву Параскевы Пятніцы. Дарэчы, вось з дакументаў 1609 года вядома, што ў гэтай царкве захоўвалася святая рэліквія, крыжык срэбны з пазалотаю, а ў ім дрэва, на якім быў распяты Господ наш Ісус Христос. Агата Сапега вось гэтай царкве падаравала вельмі шмат срэбнага посуду, а таксама Евангелие старажытнае, акрытае чорным аксамітам, ну і шмат-шмат іншых розных каштоўных рэчаў для правядзення тут набажэнстваў. Агата Пацава з роду Сапегаў, яна наказала, каб пасля яе смерці усе яе хатнія абразы і кнігі былі перададзены вось гэтай мясцовай царкве. І ў тэстаменце яна напісала, што пасля яе смерці, каб у гэтай царкве кожнае свята і кожную нядзелю ішлі набажэнствы за душы памерлых продкаў. Ну і гэтай царкве надала шмат грошай, шмат зямлі. А ў царкве вось збіражскай было права праводзіць 2 разы на год вось тут кірмашы. Пазней царква стала уніяцкая, і перад тым, як вось Расія і унія ў нас была забароненая, вось гэтая царква налічвала 1800 уніяцкіх вернікаў.
Храм Параскевы Пятницы спрабавалі закрыць і пры першых саветах, і пры другіх саветах, але вось дзякуючы святарам, што служылі ў храме, царкву не закрылі. Яны адстойвалі царкву вось разам з прыхажанамі, каб храм не закрылі. І ён дзейнічаў і дзейнічае па сённяшні дзень. І вось тут каля царквы, на гэтым цвінтары, тут з даўніх часоў вось хавалі бацюшак, іх блізкіх, ну і заможных прыхажан. У вёсцы Збірагі вось жыў і служыў у гэтай царкве святаром Акім Пісканоўскі. З ім тут жыла ягоная сям'я, 7 дзетак, і адзін ягоны сын, вось Мікалай Пісканоўскі, ён паступіў у Брэсцкую духоўную семінарыю, скончыў яе і ў Брэсцкай крэпасці служыў пры царкве святога Мікалая. І калі пачалася Першая сусветная вайна, то ў Брэсцкай крэпасці пры царкве святога Мікалая быў шпіталь. Ну і падчас вайны першай вось гэты шпіталь эвакуявалі ў Адэсу. І вось разам са шпіталем выехаў туды сям'ёю і Мікалай Акімавіч Пісканоўскі святар. А пасля да ўлады прыйшлі бальшавікі і пачаўся вось цярновы шлях Мікалая Акімавіча Пісканоўска. І ўсё толькі за тое, што ён верыў у Бога і не перайшоў на бок д'ябла. І яго вось кідалі ў турмы, адпраўлялі на Салаўкі, пасля зноў пасадзілі ў турму. І вось у адной з турмаў НКВД Мікалай Пісканоўскі быў закатаваны. І ў 1981 годзе рускай праваслаўнай замежнай царквою беларус Мікалай Пісканоўскі быў далучаны да ліку святых пакутнікаў. Адпакутвала і сям'я Мікалая Пісканоўскага. Ягоная жонка, вось Клаўдія, і дачка Ксенія, іх арыштавала НКВД і адправіла ў концлагеры сталінскія. Клаўдію Пісканоўскую выпусцілі смяротна хворую ў 1944 годзе. Яна адразу выйшаўшы памерла ў тым жа годзе. Ксенія Пісканоўская, яна выйшла з канцлагера толькі пасля смерці Сталіна. 20 гадоў Ксенія Пісканоўская правяла ў сталінскіх концлагерах. І за што? Толькі за тое, што верыла ў Бога і не пайшла на супрацоўніцтва з д'яблам. А колькі такіх вось пакутнікаў было проста закатавана у застенках НКВД. У Збірагах, вось якіх шмат у якіх беларускіх вёсках, стаяла і царква, і касцёл. І вось касцёл тут збудавалі недзе ў 1620-х гадах, а можа і раней, парадніўшыеся паміж сабою вось тут сапегі і пацы. І касцёл тут быў асвечаны ў гонар Святой Тройцы. І вось ён дзейнічаў да паўстання Кастуся Каліноўска. Ну, а пасля паўстання Кастуся Каліноўска у нас у Беларусі касцёлы ускрозь пачалі закрываць. Ну і ў 1866 годзе касцёл тут быў Святой Тройцы ліквідаваны, ну а будынак касцёла перадалі ўжо Маскоўскай праваслаўнай царкве. І тут уже была праваслаўная царква замест касцёла Святога Духа. Калі пасля Рыжскай дамовы вось беларуская вёска Збірагі патрапіла на тэрыторыю Польшчы, то тады вось каталікі змаглі вярнуць сабе храм, яны яго дарэстаўравалі, аднавілі, там зноў пачалі весці каталіцкія набажэнствы. Але вось пасля Другой сусветнай вайны бальшавікі зноў касцёл закрылі, і храм першай паловы 17 стагоддзя разабралі. І вось гэтага матэрыяла касцельнага збудавалі школу. І ад касцёл на сённяшні дзень засталося тут нават знака. Вось часткова толькі захаваліся яшчэ каталіцкія могілкі, што былі недалёка
каля касцёла. Касцёл стаяў вось тут недзе недалёка. Ну тут уже забудавалі дамы жылыя на тым месцы, дзе быў касцёл. А вось тут стаяў дом ксяндза. Гэта была плябань. І плябань бальшавікі перабудавалі пад мясцовы клуб. Ну, але ў мяне такое ўражанне, што на сённяшні дзень клуб, мабыць, тут ужо не працуе. Ляцяць гады, ляцяць стагоддзі, будуюцца, перабудоўваюцца храмы. А мы ў гэтых стагоддзях застаемся беларусамі. І наш знакаміты вучоны Мітрафан Донар-Запольскі калісьці казаў, што беларусы – гэта бадай адзіны народ, які спрадвеку жыве на сваёй старонцы і ніскуль сюды не прыходзіў, таму і не набраўся розных чужацкіх элементаў. І нічога чужацкага нам і не патрэбна, бо ў нас ёсць усё сваё, дадзенае нам Богам. І гэтым мы павінны карыстацца. Да пабачэння! Ніхто не ўгадае, што ў нашым каравае за сямі палёў пшаніца, сямі крынец вадзіца. Ніхто не ўгадае, што ў нашым каравае за сямі кароў масла, а яе з полтораста. Ай, караваё, маё раё, ай, караваё, цябе учыня.